Добрый дзень! Сёння 31 кастрычніка і мы пачынаем тыднёвы агляд найбольш важных навінаў, якія адбыліся на Аршаншчыне за тыдзень. З аўкцыёну нарэшце прадалі галоўны гістарычны помнік Дуброўны. Таксама стала вядома, што будзе размешчана ў былым манастыры. Вялікая колькасць пажараў адбылася на гэтым тыдні ў рэгіёне. Гарэла тэхніка, будынкі, цярпелі людзі. Жыхар горак няслаба пагуляў у Магілёўскім раёне. Мужчына спрабаваў скрасці цэлых 3 аўтамабілі. Гэтыя ды іншыя навіны глядзіце ў сённяшнім выпуску. Нагадваем, што зваротная сувязь дапамагае нам распаўсюджваць незалежную інфармацыю. Перш чым агучыць першую навіну, варта растлумачыць, у чым яе важнасць і агулам паглядзець на становішча ў Беларусі з захаваннем гістарычнай спадчыны. Рэч у тым, што з-за шматлікіх войнаў, а найбольш з-за дзейнасці камуністаў у Беларусі засталося мала сапраўды каштоўных архітэктурных помнікаў. Сённяшняя ўлада таксама не адстае ад сваіх камуністычных папярэднікаў, і хаця помнікі амаль не ўзрываюць, як гэта было ў 20 стагоддзі, ахоўваць іх таксама не спяшаюцца. У выніку чаго былыя манастыры, маёнткі і храмы разбураюцца з-за ўздзеяння часу і надвор'я. Сама дзяржава траціць грошы на захаванне архітэктурных помнікаў не збіраецца, і адзіны метад іх выратавання – продаж у прыватныя рукі з абавязаннямі адрэстаўраваць. Што праўда, прыватнікі таксама не спяшаюцца выкупаць гістарычныя каштоўнасці. Па-першае, рэстаўрацыя даражэйшая за новае будаўніцтва, і калі нехта хоча стварыць бізнес у рэгіёне, яму танней будзе ўзвесці новы будынак, чым рэстаўраваць стары. Па-другое, дзяржава шмат разоў забірала ў людзей будынкі пасля таго, як інвестар зрабіў у іх рамонт. Таму ва ўкладальнікаў проста няма даверу да гэтай улады. На гэтым фоне прыемным выключэннем стаў дубровінскі былы манастыр бернардынцаў. Яго спрабавалі прадаць ужо шмат гадоў, і 27 кастрычніка нарэшце адбылася паспяховая спроба. Разам з дубровінскім манастыром на гандаль былі выстаўленыя яшчэ некалькі помнікаў нашага рэгіёну. Маёнтак Цюндзявіцкіх канца 19 стагоддзя ў вёсцы Галошева Талачынскага раёну, маёнтак Беліца ў Сененскім раёне і станцыйны дом у вёсцы Паграбёнка таго ж Сененскага раёну. Толькі менскія аб'екты прадавалі даражэй, чым за адну базавую велічыню. У выніку дубровінскаму манастыру пашанцавала. Знайшоўся інвестар, які выкупіў будынак за адну базавую, а пазней стала вядома, што новы ўладальнік пасля рэстаўрацыі будынка плануе адкрыць у ім стаматалагічную клініку. Сённяшні будынак манастыра быў узведзены ў 1809 годзе, і гэта самы стары будынак Дуброўны на цяперашні момант. Касцёл пры манастыры быў разбораны камуністамі, а з самім будынкам звязаная вельмі рамантычная і трагічная гісторыя. У 90-е будынак манастыра выкарыстоўваўся як школа, але ўжо некалькі дзесяцігоддзяў стаяў незапатрабаваным. На шчасце, пасля пераезду школы манастыр быў закансерваваны, таму дажыў да нашых часоў і дачакаўся свайго інвестара. Рэдкая для сённяшняй Беларусі з'ява. Між тым, на 4 лістапада ўжо абвешчаны новы аўкцыён, на якім будзе прапаноўвацца нерухомасць. Гэтым разам на гандаль выстаўляецца арыштаваная маёмасць збанкрутавалага будаўнічага трэсту нумар 18. Агулам прадаюцца 6 будынкаў, сярод якіх майстэрні, гаражы і склады. Пакуль кошт на іх дастаткова высокі. Самы танны будынак мае стартавую цану ў 44 300 рублёў, самы дарагі ў 124 000. Вялікая колькасць пажараў адбылася на гэтым тыдні ў рэгіёне. Раніцай 26 кастрычніка ў Сене загарэўся прыватны легкавы аўтамабіль. Нярэдкае здарэнне для гэтай пары году, а ў Сененскім раёне за год гэта ўжо 4-ты такі выпадак. Ніхто не пацярпеў. Гэтага не скажаш пра пажар у Круглянскім раёне, які адбыўся днём 29 кастрычніка. А 14:26 жыхары вёскі Храпы паведамілі ў ратавальную службу пра пажар у доме аднавяскоўца. Пры гэтым мужчына, ўладальнік дома, у час пажару мог знаходзіцца ўнутры будынка. На жаль, так і сталася. Дом моцна напоўніўся дымам, і тое, што пажарныя патушылі вагонь, 38-гадоваму мужчыну ўжо не дапамагло. Ягонае мёртвае цела ратаўнікі знайшлі на падлозе ўнутры памяшкання. Для Сененскага раёну пажар аўтамабіля, пра які мы казалі ў пачатку, быў не адзіным. Другая машына згрэла 29 кастрычніка, але яна была не прыватнай. На полі побач з вёскай з характэрнай у гэтым выпадку назвай «Пламя» загарэўся трактар «Кіравец». Трактарыст спрабаваў сам патушыць машыну, але не атрымалася. А пакуль да аддаленай вёскі даехалі ратаўнікі, ратаваць ужо не было чаго. Полымя з'ела трактар, і ён выгарэў цалкам. Асобна варта адзначыць пажар у вёсцы Маляўка Талачынскага раёну. Тут 28 кастрычніка загарэлася прыватная лазня. Уладальнік жыхар Менску, які ў Маляўцы бывае толькі ў летні перыяд. Адпаведна, з лета лазня ніяк не выкарыстоўвалася. У выніку пажару ў невялікім будынку была пашкоджаная адна са сценаў. Пры гэтым супрацоўнікі службы 101 звярнулі ўвагу на тое, што пашкоджаная сцяна была не знутры, а звонку будынка. Адпаведна, галоўная версія прычыны пажару – наўмысны падпал.
Хоць на тыдні абстаноўка на дарогах рэгіёна была адносна спакойнай, варта расказаць пра некалькі дарожна-транспартных здарэнняў, якія адбыліся пры канцы мінулага тыдня і не трапілі ў наш мінулы выпуск. Раніцай 24 кастрычніка на закругленні дарогі Віцебск-Талашын 34-гадовы кіроўца не справіўся з кіраваннем легкавым «Опелем». Машына вылецела з дарогі, а кіроўца з траўмамі трапіў у лякарню пасля прыезду на месца здарэння медыкаў. У гэты ж дзень вечарам на аб'язной дарозе вакол Шклова каля вёскі Масток 35-гадовы кіроўца таксама не справіўся з кіраваннем. Але гэтым разам да легкавога аўтамабіля быў прышпілены прычэп, які пайшоў юзам і занёс машыну на сустрэчную паласу. На сустрэчнай Volkswagen сутыкнуўся з грузавіком, але ж і гэта яшчэ не ўсё. Пасля сутыкнення з грузавіком машыну зноў адкінула, і тая сутыкнулася яшчэ з двума легкавікамі. Адпаведна, у аварыі паўдзельнічалі 4 аўтамабілі і прычэп. Пры гэтым легкавікі дастаткова моцна пацярпелі ад сутыкненняў, але ў шпіталь трапілі толькі кіроўца Volkswagen і яго пасажыр. ДАІ паведамляе, што абодва атрымалі вельмі сур'ёзныя траўмы. А лагічнае, ад таго трохі вясёлае дарожна-транспартнае здарэнне адбылося ў Магілёўскім раёне. Праўда, адбылося яно раней. А вось падрабязнасці і вынікі суду сталі вядомымі на гэтым тыдні. Здзейсніў ДТЗ жыхар горадскага раёну. Калі казаць больш дакладна, то тут адбылося нават не адно здарэнне. Пра ўсё па парадку. Раней 32-гадовы жыхар горак ужо прыцягваўся да адказнасці за выкраданне аўтамабіляў. Досвед у мужчыны быў, а тут яшчэ і нагода. Былы згоншчык хацеў паехаць у горад старыя дарогі, а цягніка трэба было чакаць надта доўга. Вось і спатрэбіўся яму стары досвед. Жыхар суседняга раёну залез у чужы гараж, дзе знайшоў не толькі незачынены аўтамабіль BMW, але яшчэ і ключы ад яго, якія тырчэлі ў замку запальвання. Праўда, як толькі аўтамабіль быў заведзены, на парозе гаража з'явіўся ўладальнік машыны, які відавочна быў супраць паездкі ў старыя дарогі. Злодзею давялося кінуць машыну і ратавацца пехатою. Здзіўляе упартасць жыхара горадчыны. Скончыўшы першую справу правалам, ён не супакоіўся і па дарозе знайшоў аўтамабіль «Жигулі». Тут ужо ніхто не перашкодзіў, але і да пункту прызначэння мужчына не даехаў. «Жигулі» захраслі літаральна на суседняй вуліцы. Але і тады упартасць перамагла розум. І наступнай спробай няўдалы згоншчык паспрабаваў скрасці аўтамабіль «Опель», які таксама быў не зачынены і з даступнымі ключамі. Але і тут няўдача. Кіроўца не здолеў уключыць заднюю перадачу і ўрэзаўся ў плот. У выніку упартага, але няўдачлівага выкрадальніка аўтамабіляў зноў злавілі. Цяпер за свае дзеянні ён атрымаў пакаранне ў 3 гады і месяц калоніі ўзмоцненага рэжыму. І яшчэ крыху пра горадскі раён. Эксперымент, які сёлета ідзе амаль па ўсім рэгіёне, пачаў прыносіць тут першыя пакаранні. Мясцовыя камунальнікі адсправаздачыліся пра першыя прысуды за няправільнае выкіданне смецця. На пачатку восені тут каля смеццевых бакаў усталявалі відэаназірання. Камеры кругласуткава дапамагалі адсочваць, хто і якое смецце нясе выкідаць. А галоўнае, ці робіць гэта слушна. Высветлілася, напрыклад, што пенсіянеры часцяком выкідаюць арганіку з агародаў зусім не туды, куды варта, а нехта і ўвогуле не дакідваў сваё смецце да ёмістасці. У выніку за 2 месяцы набралася 13 такіх зафіксаваных парушэнняў. Праўда, 6 парушальнікаў атрымалі толькі афіцыйнае папярэджанне, але іншыя 7 не пазбеглі рэальнага пакарання. Варта мець на ўвазе, што і ў іншых раёнах нашага рэгіёну ўжо з'явіліся або будуць пастаўленыя такія камеры. На гэтым у нас усё. Нагадаем, што вашыя падабайкі, каментары і падпіскі вельмі карысныя для распаўсюду гэтага відэа і дазваляюць дасягаць нашай мэты, расказваць пра Воршу і суседнія рэгіёны без чырвона-зялёнай прапаганды. Да сустрэчы на наступным тыдні.